Яшчэ зусім нядаўна самым нелюбімым падначаленым Лукашэнкі быў прэм'ер-міністр Роман Галоўченко, які пастаянна трапляў пад каток крытыкі як з нагоды, так і без. Я уже вас предупреждал, вы показухой занимаетесь. Слушайте, я же по всей стране летаю, я вижу, где вы работаете, а где нет. Всплеск это когда поднимается и падает, а у вас же не произошло это. Аднак пасля таго, як Галоўченко перасеў у крэсла старшыні Нацыянальнага банка і радзей стаў з'яўляцца на нарадах у Палацы Незалежнасці, больш за астатніх стала прылятаць міністру сельскай гаспадаркі Юрыю Горлаву. Вот Горлов, он пойдет впереди штурмовиком, если не построит профилакторий для телят. Ну, будет руководить ротой. Построю и пойду. На першы погляд, ён нічым не адметны прадстаўнік наменклатуры з вечна спалоханым выразам твару, які ніколі не спрачаецца з Лукашэнкам і моўчкі выслухоўвае ўсе разносы. Але ж менавіта да яго біяграфіі варта прыгледзецца больш падрабязна, бо не кожнаму топаваму чыноўніку так пашанцавала ў жыцці, як гэтаму міністру. Як ні парадаксальна, але нязменны кіраўнік Беларусі часцей за ўсё вырашае праблемы ў краіне банальнай заменай чыноўнікаў. Найгоршы і самы рэдкі вектар пасля адстаўкі – гэта турма. Некаторыя трапляюць у апалу, але большасць проста пераходзіць на іншую пасаду. Асабліва часта Лукашенко тасуе міністраў сельскай гаспадаркі, да якой ён адчувае асаблівую любоў. Сярод усіх кіраўнікоў Мінсельгасхарчу рэкардсменам з'яўляецца Леонід Заяц, які быў на пасадзе амаль 7 гадоў і быў звольнены дзякуючы тым самым абасраным каровам. У сярэднім жа галоўныя аграрыі ў лукашэнкаўскай Беларусі мяняюцца раз на 2 гады, а пачынаючы з 2020-га сельскай гаспадаркай нашай краіны паспелі пакіраваць ужо 6 чалавек. Апошні з іх, Юрый Горлаў, быў прызначаны ў сакавіку мінулага года, прычым выглядала гэта так, нібыта ён сам выклікаўся стаць міністрам. Я понимаю, что это министр, которого мы сегодня назначили, вы же его там не силой заставили, вы сами идете на эту работу. Вы понимаете, что как в здравоохранении, так в сельском хозяйстве это тяжелейшая работа. Там не отдохнешь. Але ў гэтым студзені Горлава захацелі адправіць у адстаўку, усяго праз 10 месяцаў пасля прызначэння. Чыноўніка выклікалі на дыван у Палац Незалежнасці, аднак пасля так званай мужчынскай размовы Лукашенко адмовіўся яго здымаць. Нібыта ён разам з іншымі кандыдатамі на адстаўку насамрэч добра дае рады сваёй працы. По итогам состоявшихся разговоров президентом эти предложения были отклонены. С их согласия все остаются на своих местах и должностях. Замежнікамі на ключавых пасадах у Беларусі складана кагосьці здзівіць. Доўгі час Лукашенко давяраў свае сілавыя ведомствы выключна людзям, якія нарадзіліся не ў нашай краіне і не маюць да яе вялікага сантыменту. Але ў іншых міністэрствах не беларусы з'яўляюцца хутчэй выключэннем. Юрый Горлаў якраз і ёсць такое выключэнне. Ён нарадзіўся ў 1977 годзе ў вёсцы Любенькі Суражскага раёна. Гэта Бранская вобласць Расіі, усяго за 15 кіламетраў ад мяжы з Беларусю. Дзядзька будучага чыноўніка падчас вайсковай службы пад Мінскам знайшоў сабе жонку і застаўся на чужыне, а пасля перавёз да сябе і сваіх бацькоў. Горлаву настолькі падабалася ездзіць на канікулы да дзеда з бабкай у Беларусь, што ў яго з'явілася незвычайная мара аднойчы пераехаць у Мінск. Але здзейснілася гэтая мара далёка не адразу. У 2000 годзе выпускнік Бранскай сельгасакадэміі адправіўся ў нашу краіну, але ж у сталіцы заатэхніка з расійскай глыбінкі ніхто не чакаў. У яго атрымалася ўладкавацца толькі ў адным з калгасаў Пухавіцкага раёна, але праз тое, што маладзёну не выдзелілі жылля, ужо праз 2 месяцы ён перабраўся ў гаспадарку на Валожыншчыне. Не прайшло і года, і Юрый Горлаў раптам стаў галоўным спецыялістам камітэта па сельскай гаспадарцы Мінаблвыканкама, то бок перайшоў на дзяржаўную службу. Па законе для гэтага патрэбна быць грамадзянінам Беларусі, але ж па інфармацыі Белпола Горлаў атрымаў сіні пашпарт толькі ў 2005-м. Як расіянін стаў чыноўнікам – адна з загадак яго біяграфіі. Але з іншага боку, дзіцячая мара хлопца з расійскай глыбінкі здзейснілася. Ён не проста трапіў у Мінск, а яшчэ і займеў хоць і дробную, але пасаду. Праўда, як Юрый Горлаў пазней прызнаваўся ў адным са сваіх інтэрв'ю, у яго не хапала часу нават на тое, каб пагуляць па сталіцы ці банальна схадзіць у кіно. У 2010
2009 годзе заатэхнік атрымаў другую вышэйшую адукацыю, на гэты раз гуманітарную і беларускую. Ён скончыў акадэмію кіравання пры Лукашэнку. Без дыплома гэтай навучальнай установы кар'ерны рост для чыноўніка амаль немагчымы. Але ёсць і другі бок медаля. Хутчэй за ўсё, гэты рост будзе вельмі хаатычным, а пасаду давядзецца мяняць адну за адной. У выпадку Юрыя Горлава так і атрымалася. У 2010-м ён стаў першым намеснікам старшыні Уздзенскага райвыканкама, але вельмі хутка яго вярнулі назад у Мінск. Спачатку ў Міністэрства сельскай гаспадаркі начальнікам аднаго з упраўленняў, а пасля перавялі ў профільны камітэт Мінаблвыканкама. Ужо летам 2014-го Лукашенко даў сваю згоду на прызначэнне маладога чыноўніка кіраўніком стоўбцаў. Падчас прызначэння Горлаў, вядома, у першую чаргу, казаў пра развіццё раённага аграсектару як самай блізкай для сябе тэмы. Мы должны сегодня формировать урожай следующего года. Поэтому уже сегодня надо приступать к уборке соломы. Уже сегодня надо, думать по закупке удобрений. Уже сегодня надо формировать кормовую базу. Старшыня райвыканкама, падобна, добра ведаў, што яго пасада толькі часовая. Таму, напрыклад, прапанаваў адкласці рэканструкцыю гістарычнага цэнтра ў Стоўбцах як мінімум да 2030 года. Таксама чыноўнік абяцаў пабудаваць у горадзе гандлёвы цэнтр з кіназалай і боулінгам, але гэтага так і не адбылося. Аднак пры Горлаве ў райцэнтры з'явіўся дакладны дзень нараджэння, які высветлілі пры дапамозе гісторыкаў. Але нельга казаць, што малады мэр нічога не рабіў. Сярод сваіх дасягненняў на пасадзе ён адзначаў будаўніцтва ў раёне сотні сянажна-сіласных траншэй, а таксама дазвол прыватнаму фермеру пабудаваць завод па перапрацоўцы бульбы. Наколькі было магчыма, за кошт бюджэту і грошай бізнесу горад пакрысе прыводзілі ў парадак, але тут стоўбцы нічым не вылучаліся на фоне іншых беларускіх раённых цэнтраў. Тым не менш, гэтага было дастаткова, каб Юрый Горлаў атрымаў новае павышэнне. У жніўні 2018-го Лукашенко перавёў яго на аналагічную пасаду ў Маладзечна. Сітуацыю ў раёне кіраўнік Беларусі назваў няпростай, бо некаторыя з прадпрыемстваў трэба было прывесці да прытомнасці, і гэта для мэра агрария была задачка с зорочкой. В промышленности это серьезная для меня задача, и на этой задаче внимание акцентировал президент нашей страны Александр Григорьевич Лукашенко. Вот эта работа будет, наверное, начата одной из первых, потому что все-таки 39 промышленных предприятий в Молодеченском районе это достаточно немало, и я знаю, что ряд этих предприятий сегодня работают с убытками. На пытанне, ці змог Юрый Горлаў даць рады гэтай задачы, адказаў ён сам падчас адной з пазнейшых нарад у Лукашэнкі. Кіраўнік Беларусі спытаў у чыноўніка, на якім з маладзечанскіх прадпрыемстваў найбольшыя праблемы. Аказалася, што хранічна праблемны завод металаканструкцыі стаіць незагружаны. Калі ж у Горлава спыталі, чаму так адбываецца, чыноўнік фактычна прагаварыўся пра стан, да якога Лукашенко давёў беларускую прамысловасць. Так что у нас спрос в республике есть, а предприятия не загружены, что по импорту покупают. Дело в том, что, Александр Ильич, таких предприятий несколько десятков в стране. И, конечно, я стучусь постоянно к министру архитектуры и строительства с тем вопросом каких-то государственных предприятий. У 2022 годзе ў Маладзечні увогуле здарылася надзвычайная сітуацыя. Там забаставалі работнікі мясцовага малочнага камбіната, якія патрабавалі павышэння заробкаў. Незадаволенасць удалося патушыць абяцаннем разавай дапамогі і запужваннем незадаволеных работнікаў. На перыяд кіравання Горлава Маладзечнам прыпалі і гарачыя падзеі лета 2020 года. Жыхары горада актыўна выходзілі на пратэсты, а на перадвыбарчую сустрэчу жаночым трыа Ціханоўская Калеснікава-Цапкала прыйшло некалькі тысяч чалавек. На ёй, дарэчы, мясцовыя ўлады спрабавалі зладзіць правакацыю. Сагнаная купка бюджэтнікаў павінна была ў нейкі момант абурыцца галоўнай суперніцай Лукашэнкі і дэманстратыўна сысці. Але ў выніку нічога не атрымалася, бо людзі проста пабаяліся публічна ганьбіцца. Варта адзначыць, што на піку народнага абурэння кіраўнік Маладзечна Юрый Горлаў аказаўся адным з нешматлікіх чыноўнікаў, хто хоць неяк, але камунікаваў з пратэстоўцамі. Ён патрабаваў стварыць ініцыятыўную групу і скласці да яго спіс патрабаванняў, але ў той жа час ён пабаяўся выйсці на плошчу да людзей падчас самых маштабных мітынгаў, і гэта, магчыма, захавала яму кар'еру, а аб пратэстах ён вельмі хутка забыў.
Попытка раскачать и в нашем регионе тоже была, да, но тем не менее, еще раз хочу сказать, что мы работали стабильно. Вот я могу привести даже пример, как развивается наша промышленность в Молодеченском районе. У нас город промышленный. Вот за последние даже 3 года, если взять 2019 год, темп роста производства промышленной продукции составлял 102%, за 2020 год 105% и уже за 5 месяцев текущего года 115%. У 2023 годзе Юрый Горлаў быў прызначаны Лукашэнкам памочнікам інспектарам па Гомельскай вобласці. У той час, як за губернатарамі заходніх рэгіёнаў прыглядалі генералы Караеў і Вакульчык, на адносна спакойны паўднёвы ўсход Лукашенко вырашыў адправіць аграрыя. Праца на пасадзе памочніка зводзіцца да кантролю губернатара і мясцовых чыноўнікаў, а таксама сачэння за тым, як яны выконваюць усе даручэнні. У адрозненне ад кіраўнікоў абласцей інспектары нашмат радзей трапляюць пад крытыку Лукашэнкі, а іх пасада лічыцца добрым трамплінам у іншыя высокія кабінеты. Амаль 1,5 года Горлаў не вылазіў з працоўных паездак па Гомельшчыне, а таксама разам з губернатарам Крупко браў удзел у розных прапагандысцкіх мерапрыемствах. Напрыклад, абодва яны вазілі гіганцкую бляшанку з гушчонкі ў войска і ўключалі чырвона-зялёную падсветку на 180-метровай тэлевежы. Ну і, канешне, памочнік ніколі не забываў нахваліваць і згадваць Лукашэнку при любой нагоде. Как говорил наш глава государства, это кто такой председатель райисполкома? Это маленький президент на своей территории. Все должно исходить снизу. Инициатива должна. Инициатива, да, как говорил наш президент, да. Конечно, как говорил наш глава государства, наша Беларусь – это островок мира и безопасности. И все, что сегодня достигнуто в нашей стране, это заслуга, конечно, в первую очередь, я бы сказал, нашего президента, потому что все-таки лидер повел свою нацию в нужном направлении. Выключная лояльнасць дазволіла Юрыю Горлаву зноў вярнуцца ў добра знаёмую аграрную сферу і заняць шматпакутнае крэсла міністра сельскай гаспадаркі. Аднак, услед за павышэннем і вяртаннем у горад дзіцячай мары, чыноўніка напаткала і цалкам анекдатычная сітуацыя. Мінулай вясной з паліц беларускіх крам раптам знікла бульба. Праз ручное кіраванне цэнамі айчынным вытворцам стала невыгадна прадаваць гародніну ў свае гандлёвыя сеткі, а тым больш у дзяржаўныя стаб-фонды. Улады спачатку традыцыйна ўсё адмаўлялі, а міністр сельскай гаспадаркі Горлаў, у сваю чаргу, як мог спрабаваў супакоіць насельніцтва. С марта мы вместе отработали эту ситуацию, и, в принципе, у нас в каждом магазине есть наличие картофеля. Допустим, я сам вчера был в магазине, да, обратил внимание, что есть картофель. Ну, да, возможно, где-то, может быть, там, где-то повреждение, условно говоря, проволочником, да, но это попадается такой картофель, поэтому здесь... Потом скоро молодая. Да, здесь большого, как говорится, больших проблем я не вижу. У выніку Лукашенко назваў дэфіцыт бульбы пазорышчам і абяцаў разабрацца з вінаватымі. Але ніхто з чыноўнікаў пасады не пазбавіўся, а ў гэтым сезоне улады ўжо не дапусцілі паўтарэння падобнай сітуацыі. Аднак, калі ў выпадку з гароднінай можна хаця б вырасціць новую, падобны фокус нельга правярнуць жывёлай. Хаця яе падзеж, па словах Лукашенко, дасягнуў рэкорднага ўзроўню, міністр не бачыў у праблеме нічога звышнатуральнага. Проста усім трэба было разварушыцца. З часам Юрый Горлаў ператварыўся літаральна ў хлопчыка для біцця. Ніводнага з яго шматлікіх папярэднікаў Лукашенко публічна не распякаў так часта і пры любой нагодзе. Спачатку аказалася, што падчас бульбянога крызісу міністр прапаноўваў аддаць у крамы насенную гародніну. Мы не ошиблись, что картошку посеяли? Нет. Семена предлагали продать весной. Вы что, с ума сошли? Ну, потерпим уже, если там, оказывается, там дело не в картофеле было, а в чьих-то головах, которые сегодня в тюрьме сидят. Летом жа Горлава публічна заподозрылі ў тым, што ён спрабуе забалбатаць праблемы ў сваёй сферы. Сегодня, по прошествии нескольких дней, что мы убираем по всей стране, вы уверены, что мы столько соберем? Все зависит от того, как будет развиваться кукуруза. Вы уверены, исходя из того периода, что мы убираем, что у нас будет 11 миллионов тонн? Касаемо, конечно, такой прогноз сделать очень, наверное, преждевременно. Короче, не знаете, не забалтывайте проблему. Вы над этим не думали, не знаете, ответить на это не можете. Я считаю, что мы 11 миллионов не получим, исходя из всех факторов. Вы не знаете. Хорошо, пошли дальше.
А ўжо пасля таго, як Лукашенко адмовіўся адправіць міністра ў адстаўку, аказалася, што той самы міністр проста ніякі. Если мы не можем предусмотреть критерии оценки этого посредничества или еще чего-то там, ну так у нас есть министр сельского хозяйства. Правда, как показала практика, никакой. Я ему говорю, надо закупить регуляторы роста, помните? Так он вносил до зимы предложение, хотя президентом принято было решение, закупи и немедленно отдай. Где угодно возьми. Главное, чтобы цены были нормальные. Он до зимы, когда уже рапс этот перестал расти в поле, и эти регуляторы роста к черту никому не были нужны, он вносил предложение. Это что, нормально? У выніку ўсё звялося да класічных пагроз турмой за тое, што беларускія калгасы няправільна захоўваюць калійныя угнаенні. Юрый Горлаў выглядаў на нарадзе як пабіты школьнік. Но предупредил же министра, позвонил Горлов. Имей в виду, не дай бог где-то найдем, хоть в одном хозяйстве, удобрения не так хранятся. А я же знаю, как они хранятся. Кто-то, калийные, а что там, высыпали под открытым небом? Калийные, они не сгниют, они не скоро разлагаются. Это же не фосфорные, которые то улетучились, то растворились. Нет, Александр Ильич, ну что вы такое говорите? Это не может такого быть. Через сутки опять его допрашивают. Все, отдал указания, и Саченко принял к исполнению и прочее. А этот говорит, там недостаток. Как я на это должен реагировать? Василий Николаевич, по всей стране разберитесь и посадите. Будет больше 10 человек и министра туда. 11 там. І будете вы там. Ну а калі Лукашенку прэзентавалі новы трактар МТЗ, які ён параўнаў з касмічным караблём, то міністр сельскай гаспадаркі стаяў проста за спінамі сваіх калег. Але гэта не ўратавала яго ад чарговай порцыі крытыкі. И у нас это уже везде. Бурелом прошел, там ветер, прочее, деревья падают на пашню. Их объехал механизатор. Сверху смотришь, такая змейка, уже контура полей нет. Министр, дорогой мой, ты же был председателем райисполкома, вроде в хозяйстве работал. Вы что, этого не видите? Это наша культура земледелия. Тым не менш, нягледзячы на асаблівую ўвагу і пастаянны публічны ціск, кар'ера Горлава паступова рухаецца ўверх. Наўрад ці ён думаў, што яго дзіцячая мара жыць у Мінску не проста здзейсніцца, але і што ў чужой для сябе краіне ён стане вельмі важным чалавекам. Аднак пакуль ураджэнец Браншчыны разам з Лукашэнкам падымаў з кален беларускае сяло, ён не змог уратаваць сваю родную вёску. У 2013 годзе населены пункт Лубенькі прызналі ліквідаваным, бо там банальна не засталося жыхароў.